Жывы эфір на Белсаце. Працягваем распавядаць пра галоўнае за гэтую пятніцу. Віталь Бабін і сёння ў нашай студыі. У Аб'яднанай Еўропе прапануюць распачаць перамовы наконт уваходу ў еўразвяз Украіны і Малдовы. А які лёс чакае беларусаў? Праездны дакумент для іншаземца будзе замяняць беларускі пашпарт. Міністэрства ўнутраных справаў Польшчы дае тлумачэнні. Калядны марафон салідарнасці з беларускімі палітвязнямі. Чым можна дапамагчы? Будуць і іншыя тэмы, таму не пераключайцеся. Белсат гэта не толькі тэлебачанне, навіны Беларусі і свету вы знойдзеце і на нашым сайце belсat.eu, і ў нашым тэлеграм-канале, але пры праглядзе нашых рэсурсаў не забывайцеся пра ўласную бяспеку. Наша каманда працуе для вас і ва ўсіх буйных сацыяльных сетках. Вы можете дапамагчы нам распаўсюджваць праўдзівую інфармацыю. Для гэтага ставце падабайкі і пакідайце каментары пад нашымі трансляцыямі на YouTube. Чым болей падабаек, тым да большай колькасці людзей трапяць праўдзівыя навіны, ды зноў-такі перадусім дбайце пра ўласную бяспеку. Еўрапейскія лідары пастанавілі пачаць перамовы пра ўваход Украіны і Малдовы ў еўрапейскі звяз, а таксама пра наданне Грузіі кандыдацкага статусу. Пра гэта паведаміў кіраўнік Еўрапейскай рады Шарль Мішэль. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі падзякаваў еўрапейскім палітыкам за такую пастанову, назваўшы яе матывацыйнай, натхняльнай і умацавальнай перамогай Украіны і ўсёй Еўропы. Супраць пачатку перамоваў наконт уваходу Украіны ў ЕЗ выступіў прэм'ер-міністр Угоршчыны Віктар Орбан. Ён заявіў, што пастанова няслушная і Будапешт не хоча ў гэтым удзельнічаць. Падчас прыняцця пастановы угорскі прэм'ер пакінуў залу саміцкіх паседжанняў. Пасля пастановы аб пачатку перамоваў з Украінай і Малдовай наконт уваходу ў еўразвяз, Еўракамісія пачне рыхтаваць тэхнічныя аспекты працэсу, якія могуць быць зацверджаныя на наступным саміце вясной 2024. Гэта можа адбыцца, калі Кіеў і Кішынеў выканаюць усе патрабаванні Еўракамісіі. Еўрапейскі звяз – гэта партнёрства 27 еўрапейскіх краінаў, вядомых як дзяржавы-чальцы альбо краіны ЕЗ. Разам краіны эканамічнага і палітычнага аб'яднання займаюць большую частку еўрапейскага кантыненту. У еўразвязе жыве каля 450 мільёнаў чалавек, што складае амаль 6% насельніцтва зямлі. Грамадзяне краінаў еўрапейскага звязу таксама ёсць грамадзянамі еўразвязу. 20 краінаў еўрапейскага звязу увялі ў абарачэнне адзіную валюту еўра, утварыўшы еўрапейскі эканамічны зону – еўразона. У 21 стагоддзі еўрапейскі звяз пашырыўся адразу на 11 краінаў. У 2004 годзе туды ўвайшлі адразу 8 краінаў, сярод іх і 3 нашыя суседкі – Польшча, Літва і Латвія. У 2007 да супольнасці далучылася Балгарыя і Румынія, а ў 2013 чальцом зрабілася і Харватыя. Таксама сваёй чаргі на ўступленне ў еўразвяз чакаюць 10 краінаў-кандыдатаў. Гэта Турцыя, Чарнагорыя, Боснія і Герцагавіна, Сербія, Паўночная Македонія, Украіна, Малдова і Грузія. Дзяржава робіцца афіцыйным кандыдатам на ўступленне толькі тады, калі гатовая ўзяць на сябе пэўны пералік абавязкаў. Таксама паміж гэтай дзяржавай і еўрапейскім звязам адкрытыя афіцыйныя перамовы. Статус дзяржавы кандыдата даецца толькі пасля падпісання пагаднення аб уступленні. Лідары еўрапейскага звязу выказалі аптымізм наконт перамоў пра фінансавую дапамогу ўкраіне. Гэта адбылося падчас другога дня саміту, на якім ужо было прынята гістарычнае рашэнне блоку пачаць з Украінай перамовы аб сяброўстве ў ЕЗ. Вашай увазе каментары некаторых еўрапейскіх палітыкаў. Калі Украіна змагаецца ў вайсковай сферы, тады мы таксама павінны падтрымаць іх палітычна. Гэта будзе азначаць, што мы рухаемся далей у гэтым працэсе, бо Украіна месціцца ў Еўропе. Мы дасягнем дамовы аб фінансавай дапамозе. Была відавочная палітычная воля і было зразумела, што ўчора ўвечары мы не дасягнулі рашэння. Тое, з чым нам трэба працаваць, гэта фінансавая дапамога. У чым я магу вас запэўніць, дык гэта ў тым, што Украіна не застанецца без падтрымання. У 26 краінаў была
моцная воля даць гэтую дапамогу. І ёсць розныя спосабы, як мы можам гэта зрабіць. Я думаю, што дасягнуты вялікі прагрэс. Мы бачым, якімі могуць быць рамкі пагаднення, але, здаецца, нам спатрэбіцца некалькі тыдняў, каб дасягнуць гэтага. І тут пасланне ўкраіне заключаецца ў тым, што мы будзем побач, каб падтрымаць вас. Нам трэба разам высветліць некаторыя дэталі, але мы будзем побач, каб падтрымаць. І гэта тое пасланне, якое мы хочам перадаць сёння. Па сутнасці, мы атрымалі пагадненне пра адкрыццё перамоваў аб тым, каб Украіна і Малдова зрабіліся паўнапраўнымі чальцамі ЕЗ. Аднак мы не змаглі дамовіцца пра палажэнне бюджэту. Акрамя дадатковых грошай, патрэбных нам для Украіны, мы таксама не здолелі дамовіцца ў іншым пытанні. Гаворка ідзе пра барацьбу з нелегальнай іміграцыяй. Спатрэбіцца яшчэ адна сустрэча, хутчэй за ўсё ў Новым годзе, што расчароўвае. Учора мы прабылі тут прыкладна да 2 гадзіны ночы. Спадзяюся, што зможам прыйсці да пагаднення. Мы падышлі да тэксту, з якім маглі б пагадзіцца 26 дзяржаваў, чальцоў ЕЗ. Аднак пераканаць пагадзіцца на гэта прэм'ер-міністра Угоршчыны Віктара Орбана не ўдалося. Так што падобна нам проста давядзецца перагрупавацца ў наступным годзе. Абмяркуем тэму з нашым госцем у студыі. Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік і вядоўца і аўтар праграмы «Двубой на Белсаце». Прывітанне. Я напярэдадні вярнуўся з Малдовы, размаўляў у тым ліку з прадстаўнікамі праеўрапейскіх партыяў гэтай краіны, і нават яны ацэньваюць шансы на будучыню Малдовы ў еўрапейскім звязе як паўнавартаснага чальца гэтай арганізацыі вельмі не хутка. Якія прагнозы у вас? Ну, магчыма, правильно оценивают, бо все-таки Еврозвяз такая структура, якая патрабуе в працэсе прыняцця змены даволі шматлікіх законаў, установаў ўсёй палітычнай культуры грамадства. Плюс, ну, у Малдовы ёсць пытанне Прыднестров'я, у Украіны ёсць вайна з Расіяй. Кожная з дзяржаваў кандыдатаў мае нейкую такую вельмі вялікую праблему стратэгічную, якую трэба вырашаць акрамя тых паўсядзённых праблем з палітычнай і эканамічнымі рэформамі. Калі мы кажам непасрэдна пра Украіну, краіна, якая зараз перабывае у часе вайны з Расійскай Федэрацыяй, ці гэтая вайна ў першую чаргу паўплывала вось на хуткі пачатак такіх перамоў аб вступленні гэтай краіны ў Еўразі? Ну, я думаю, такі элемент, безумоўна, ёсць, бо вчорашняе рашэнне саміту Еўразвязу, это перш за ўсё такі палітычны месседж, што мы пра вас памятаем, мы вас падтрымліваем, і нават калі вы яшчэ фармальна кажучы не зусім гатовы, можа быць, для пачатку перамоваў, мы даем вам гэтае патэнцыйнае зелёнае святло, гэты патэнцыйны маяк, тое самае святло у канцы тунэля, на якое трэба арыентавацца. Мы ведаем, што вайна калі-небудзь закончыцца. Мы ведаем, што калі-небудзь, заяўляе Еўразвяз, Украіна верне свае землі і верне сваю тэрытарыяльную цэласнасць. Таму мы зараз ужо заяўляем пра, адгукаючыся на ваше жаданне вступаць у Еўрасаюз, паколькі менавіта пад гэтымі лозунгамі украінцы выходзілі на Майдан, і Еўропа іх падтрымлівала, украінцы там звяргалі Януковіча, менавіта жадаючы, каб Украіна арыентавалась на Еўропу, украінцы атрымалі безвіз, і, канешне, стратэгічнае накіраванне в Еўропу ў іх нават запісана в Канстытуцыі. Так што гэта тое, на што Еўразвяз не можа не рэагаваць, і ён рэагаваў адпаведным і вельмі прыстойным чынам, заявіўшы, што чакае пачатку і гатовы распачаць пачатак перамоваў. Ось Грузія акурат атрымала таксама статус кандыдата на чалецтва ў Еўрапейскім звязе, хоць ведаем, што ў Грузіі не ўсё так адназначна. Зараз там прарасійскія сілы ва ўладзе, партыя грузінская мара. Чаму менавіта зараз? Ці гэта нейкі сігнал у тым ліку Грузіі, што мы адкрытыя для вас? Ну, в Грузіі, дарэчы, калі ж сказаць не ўсё так адназначна, то нават гэтыя сілы, якіх, ну, некаторыя, можа быць, справядліва называюць прарасійскімі, сапраўды, якія пануюць ва ўрадзе, яны таксама выступаюць за еўраінтэграцыю. Яны не настолькі прарасійскія, каб за гэта не выступаць. І наколькі вядома сацыялогія,
под 80% грузинских громадян выступают за евроинтеграцию. Так что ва умовах якой-ніякой, але все ж таки прыблізнай дэмакратыі, гэта сила, якая зараз ва ўладзе, яна не можа, скажем так, не ўспрымаць гэтае пажаданне народу, хаця кажуць там пра сувязі з Расіяй, гэтых там алігархаў, якія ўзначальваюць ту грузінскую мару, но тым не менш, вось гэта адназначнае жаданне грузінскага грамадства і там грузінскага прэзідэнта, але гэта тое, што не можа ігнараваць урад. І я нават не думаю, што у гэтага ўрада, які збіраецца па-ранейшаму працягваць нейкія адносіны з Расіяй, шчыра няма жадання вступаць в евразвяз. Ёсць, канешне, так што тут супалі інтарэсы і ўлады, і грамадства, і думаю, ну, грузінам таксама будзе дастаткова цяжка з улікам спецыфікі сітуацыі, то, што хто там бываў, хто ведае некую палітычную і бытавую культуру, там, конечно, з пункту гледжання вот нейкіх выканання законаў, правілаў, з пункту гледжання карупцыі, з пункту гледжання той же уплыву царквы на уладу і грамадства, все як бы не зусім адпавядае еўрапейскім стандартам. Что ж, до Беларуси. Абраная прэзідэнтка Светлана Ціхановская пракаментавала рашэнне Еўразвязу пра пачатак перамоў аб далучэнні да арганізацыі Украіны ды Малдовы. Давайте паслухаем. Хачу павіншаваць Украіну і Малдову з пастановаю Еўразвязу, пачаць перамовы пра далучэнне. Таксама віншую Грузію з атрыманнем статуса кандыдата. Мы вельмі чакаем таго дня, калі беларусы таксама змогуць вярнуцца ў еўрапейскую сям'ю. Я думаю, што гэтыя спадзевы перадусім звязаныя са зменай улады ў самой Беларусі, бо, ну, канешне ж, ніякі Лукашенко не павядзе Беларусь у Еўразвяз. Ну, это адназначна, і калі в розныя гады, там, напрыклад, найбольш актыўна в 17-19 годзе розныя, ну, скажем, каментаторы, аналітыкі прагназавалі, што Лукашенко вось можа пераарыентавацца, там, адысці ад Расіі і не проста заігрываць, а там ісці ў Еўропу. Но я заўсёды выступаў супраць этого, заўсёды спрабаваў ацвярэзіць гэтых каментатараў, аналітыкаў. Ніколі Лукашенко не можа мець нармальныя адносіны з Еўразвязам, не можа весці Беларусь у развяз, ну, перш за ўсё за структуры і прыроды яго палітычнага рэжыма, аўтарытарнага, дыктатарскага. Гэта першае, ну, другое, за яго геапалітычнай і ідэйнай, якой заўгодна маральнай, цяпер эканамічнай арыентацыі на Расію. Так што, конечно, пра гэта можна казаць толькі пасля змены ўлады ў Беларусі. І можна казаць, што тут вот якраз в адрозненне, можа быць, ад іншых нейкіх нашых сённяшніх тэм, но я дастаткова аптымістычны, паколькі пасля змены ўлады мне здаецца, што беларусы, як акажацца, дастаткова падрыхтаваныя. Як нацыя, як культура, як супольнасць, як соцыум, як людзі з пэўнай бытавой і з пэўнай палітычнай культуры для вступлення в Еўразвяз. Нават многія еўрапейскія дыпламаты, можа быць, не для прэсы, але гэта не раз ужо гучала, ну, я кантактаваў у свой час, кажуць пра тое, што вот ва ўмовах, калі б не было, умоўна скажем, дыктатуры, Лукашэнкі, гэтага палітычнага рэжыма, этого палітычнага ладу, то Беларусь бы вот чыста, скажем так, калі з чыстага ліста меркаваць, вот сёння, калі уявіць, што няма дыктатуры, яна бы вступіла хутчэй, чым Украіна в Еўразвяз, паколькі ну, Беларусь успрымаецца як дзе людзі прывыклі выконваць законы, дзе ёсць парадак, дзе няма такой разгалінаванай, скажем, шырокай, ну, пазбягання там падаткаў, як ёсць ва Ўкраіне, дзе няма такой, можа быць, масавай карупцыі, людзі звыкліся на такім бытавым узроўні там не даваць, умоўна скажем, хабар там даішнікам, то, што в іншых краінах, пра які мы абмяркоўваем, гэта з'яўляецца натуральным. То бок вот з такіх непалітычнага, з такога жыццёвага пункту гледжання, то заходнія дыпламаты, якія в Беларусі жылі, разумелі, што беларусы дастаткова добра падрыхтаваны быць в рамках еўрапейскай сям'і. Дарэчы, пра будучыню Беларусі у агульнай еўрапейскай сям'і выказаўся таксама дэпутат Еўрапарламенту з Літвы Пятрас Ауштрайчыс. Давайте послухаем ягонае меркаванне. Мы говорим о Восточной Европе. Это очень серьезный звонок белорусам. Не Лукашенко, но белорусам. Те, которые все-таки свое будущее видят в Евросоюзе. И я всегда это имею в виду, когда говорю, что расширение еще не закончено.
Калі мы кажам пра жаданне беларусаў быць у адзінай еўрапейскай сям'і, то вось апошнія пытанні паказвалі, што такіх не шмат, досыць 15-20% магчыма. Але гэта, напэўна, пытанне зменаў. Наколькі я разумею, што як толькі гэтыя змены ў Беларусі адбудуцца, пра што мы ўжо размаўлялі вышэй, прыхільнікаў еўраінтэграцыі павялічыцца, магчыма, нават у некалькі разоў. Да, конечно. Справа ў тым, што гэтыя пытанні сацыялагічныя, яны такія своеасаблівыя, бо многія беларусы аказваюць за Еўропу на такое пытанне: вы за Еўропу альбо за Расію. Калі яны бачаць такое проціпастаўленне, яны за Еўропу не так шмат, але дастаткова, каля 25%, але дастаткова шмат беларусаў, которые адказваюць і за інтэграцыю з Еўропай, і за інтэграцыю з Расіяй. Гэта таксама іх каля... Так, яны, не то, што не разумеюць, но яны неяк спадзяюцца, што, можа быць, это магчыма. Асабліва так да вайны такія пытанні паказвалі, да украінска-расійскай вайны, даволі вялікі працэнт. І толькі там процентаў 30-40 за інтэграцыю з Расіяй, менавіта якая мае на ўвазе, так сказать, адысці ад Еўропы. То бок, пры спрыяльнай палітычнай сітуацыі, калі і Беларусь аб'явіць пра жаданне ісці ў Еўропу, і развяз скажуць, што мы вас чакаем і гатовы прыняць, то вось гэтыя лічбы сапраўды хутка будуць 50-60%, бо беларусы, як вядома, там чэмпіёны па атрыманню шэнгенскіх візаў, яны маюць шматлікія кантакты з Еўропай, ездзяць туды, і няма такой, акрамя тых беларусаў, якія так уж глыбока пранікліся, асабліва за апошнія гады, ідэямі рускага міра, то няма такой антызаходняй, антыеўрапейскай накіраванасці ў беларусаў, як ёсць там, напрыклад, Расія. Тым не менш, усё гэта спрабуе зрабіць беларуская прапаганда. Яшчэ адно меркаванне: Еўрапейская рада дазволіла пачаць перамовы з Украінай і Малдоваю на ўступленне ў еўразвяз, як мы ўжо тут кажам. Ці мае Беларусь шансы зрабіцца чальцом гэтай арганізацыі, пры якіх умовах гэта можа адбыцца? Меркаванне даследніцы Алены Кудзько. Для Беларусі гэта патэнцыйна ў будучыні адкрывае вакно магчымасцей, але вельмі цяжка сказаць, як сітуацыя будзе развівацца. Па-першае, ніякія размовы пра ўступленне Беларусі ў еўразвяз не могуць весціся да таго моманту, пакуль не зменіцца рэжым у Беларусі. І справа не толькі ў самім Лукашэнку, справа таксама і ва ўсёй палітычнай і эканамічнай структуры ў Беларусі, якую давядзецца кардынальна мяняць, калі краіна захоча ўступіць у еўразвяз. І, канешне, Беларусі сама не жадае аб гэтым уступленні, прынамсі пры сучасным рэжыме ў Беларусі. Але яшчэ і важна зразумець, што нават калі рэжым у Беларусі зменіцца праз некалькі гадоў, нават калі будзе жаданне Беларусі ўступіць у еўразвяз, мы не будзем ведаць, як будзе развівацца палітычная сітуацыя ў рэгіёне і ў самім еўразвязе. Усё ж такі ўсе краіны еўразвязу павінны захацець, каб новая краіна стала чальцом, павінны усе краіны прагаласаваць за ўступленне, і мы проста не ведаем, ці будзе такое палітычнае жаданне праз некалькі гадоў. Беларусы масава ездзілі ў краіны еўразвязу перад пачаткам паўнамаштабнай вайны ва ўкраіне, і тым не менш для большасці насельніцтва Беларусі ўсё ж такі еўразвяз, асабліва зараз пры зачыненых межах, пры праблемах з атрымання шэнгенскіх візаў з'яўляецца як быццам бы нейкай іншай планетай. Ці дастаткова еўразвяз, на ваше меркаванне, робіць магчымасці таго, каб беларусы пабачылі перспектывы гэтай еўраінтэграцыі? Можно сказать, и в таким побытовом сенсе, и в больш стратегічным, конечно, недастаткова. Перш за ўсё, я б сказаў бы, што за все гэтыя гады, колькі там беларуская дэмакратычная супольнасць звярталася і прасіла, патрабавала ад еўразвяза выказаць сваё, скажем, стратэгічнае стаўленне, сказаць, што так, мы вас чакаем, прыйдзе час, калі вы вступіце і мы вас прымем. То вот такога нейкага рашэння, такога слова не было сказано. Заявлялі асобныя дзеячы культуры, там дзеячы асобныя палітыкі, асабліва хто блізкі да Беларусі, хто разбіраецца ў беларускай тэматыцы. Але з іншага боку іх можна зразумець. Яны кажуць, мы не можам так сказаць, пакуль сама краіна не заявіла пра сваё жаданне. Это было бы як бы вмешаннем ва внутренние справы, вмешаннем у геапалітычны выбор этой краіны. Вось калі вы скажаце, што вы жадаеце, да, тады мы адкажам, што мы гатовы вас прыняць. Што тычыцца нашых аналітычных развагаў, прагнозаў, то мне здаецца, праблем з гэтым не будзе. Вот пасля таго, як беларусы зменяцца ўлады, беларусы заявяць, што яны хочуць, ніякіх. Самая праблемная краіна — это вот Турцыя, якая
пэўны час заяўляла, но ўвесь час еўразвяз яе так асабліва не імкнулся хутка прымаць, а цяпер уже апошнія там гады пры Эрдагане ўжо і туркі самі не хочуць. Вось это такі унікальны выпадак, калі яны застрялі на гэтым этапе, значыць, заяўкі, і цяпер яны далей ад еўразвяза, чым былі б гадоў 20. Вось, таму што сама Турцыя ўжо не хоча, нават так паказвае сацыялогія, туркі не хочуць. Дарэчы, як мяняецца сацыялогія ў розных краінах, это просто парадаксальна. Туркі в пэўны час хацелі пад 70% вступіць у развяз, зараз там большасць не хоча. Вот такі ўплыў, так сказаць, які аказвае дзеючая ўлада на грамадскую думку. Хто каго фарміруе, таксама вялікае пытанне. А в Беларусі, ну, она дастаткова па маштабах насельніцтва і эканомікі невялікая краіна, каб это было праблемай для еўразвяза, яе, скажем так, в себе влить экономику. Это зусім не проблема. И только проблема вот в ожидании самих белорусов ажыццявіць палітычныя змены и заявить про свой настрой. Разом з тым, лукашэнкаўскі рэжым гатовы надалей інтэгравацца з Крамлём. Трохгадовы план такой інтэграцыі хочуць вынесці на разгляд вышэйшага савету так званай саюзнай дзяржавы на пачатку 2024 года. Пра гэта ў Маскве заявіў міністр замежных спраў Расіі Сергей Лаўроў падчас сустрэчы са сваім беларускім калегам. Якіх канкрэтных дэталяў кіраўнік расійскай МЗС не назваў, напярэдадні прэм'ер-міністра Расіі Мішустін заявляў, што Масква і Менск выканалі больш за 90% планаў у 28 так званых саюзных праграмах. Усяго нібыта рэалізавана 990 інтэграцыйных мерапрыемстваў. Таксама Лаўроў падзякаваў беларускаму боку за правядзенне супольнай лініі на паседжанне АБСЕ ў Паўночнай Македоніі. Ну вось інтэгруюцца. Ужо колькі гадоў мы гэта чуем, і ўсё ніяк не могуць інтэгравацца. Навошта ўвогуле эту інфармацыю агучваць беларусам, расейцам? Все і так все разумеюць, не? Ну, да гэтага, можа быць, не варта ставіцца так уж паблажліва, паколькі інтэграцыя ўсё-такі ідзе, і асабліва за апошнія 3 гады тут вельмі непрыемныя для беларускай незалежнасці і суверэнітэта працэсы, асабліва ў сферы, ну, то, што заўсёды было там інтэграцыя пэўных ваенных і сілавых структур, яна проста ўжо пашырылася да абсалютнага панавання расійскіх сілавікоў у нейкім сэнсе ў Беларусі. Ну і інтэграцыя эканомікі, якая яшчэ, памятаеце, пры Лукашэнку ў годам 18 была такая звышзадача трэць процентаў товарозвароту на Расію, трэці еўразвяз і трэці як бы астатні свет. Вось. Ну а потым здарыўся. Там і так уже это не выконвалось, таму што нерэфармуемая беларуская эканоміка, она только можа на еўразвяз прадаваць што? Нафтапрадукты, якія яны купляюць у Расіі, і калі, которые самі дастаюць. Вось. А ніякі там, умоўна скажем, тавары харчавання, там, ці тым больш машыны тэхналогій, конечно, з Беларусі на захад не ішлі ні в якай, ну, мінімальнай ступені. А цяпер, ну, афіцыйна 60% беларускага таваразвароту на Расію, але што тычыцца экспарту, то 60% сапраўды экспарту на Расію, яшчэ, а всего 85% ідзе залежныя ад Расіі. То праз расійскія структуры ці праз расійскую тэрыторыю ідзе далей на ўсход, ну, на Кітай там і іншыя, там трэці свет, як это называецца. І вот в выніку залежнасць Беларусі ад Расіі эканамічная як ніколі вялікая, як ніколі в гісторыі незалежнай Беларусі. І гэта, безумоўна, перарастае і ў палітычную залежнасць. Это таму, што Лукашенко цяпер і адчувае сябе, паводзіцца як абсалютны полны вассал пры сузверенні Пуціні, і рыпнуцца он не можа, сам он палез у гэтай сеці пасля 20-го года, в сеці залежнасці, у него не было выхада, ратаваўся ад беларускага народа і патрапіў вось у гэтую пастку да Крымля. Віталь, дзякуй вялікі за гэты каментар. Віталь Цыганкоў, аўтар і вядоўца праграмы «Двубой» на Белсаце, палітычны аглядальнік, быў у нашай студыі. Жыхар Берасці Іван Соўпель, яго затрымалі ў сакавіку 21-га, а ў лістападзе асудзілі на 4 гады ў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Івана прызналі вінаватым ва ўдзеле ў масавых беспарадках. Праваабаронцам вядома, што падчас зняволення вязня змяшчалі ў штрафны ізалятар. Летась яго перавялі ў памяшканне камернага тыпу. Напішыце палітвязню Івану Соўпею. Сёння ён герой нашай рубрыкі «Жыве».
Да іншай тэмы. Еўрапейская рада судзіла вайсковае падтрыманне рэжымам Лукашэнкі вайны Расіі супраць Украіны. А таксама заклікала вярнуць усіх незаконна вывезеных дзяцей ва Ўкраіну. Вось як гэтую навіну пракаментаваў намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету і старшыня народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка. Гэта заява кіраўнікоў Еўрапейскага Саюза мае характар палітычнай заявы. Вельмі моцнай, але ўсё ж такі палітычнай заявы. Прававое рашэнне прымае пракурор Міжнароднага крымінальнага суду, інстытуты Міжнароднага крымінальнага суду, якія будуць прымаць рашэнне на падставе тых сабраных доказаў, якія прадставіла каманда Народнага антыкрызіснага ўпраўлення і іншыя ініцыятывы. І гэта ўжо будуць прававыя рашэнні, якія могуць завершыцца, першае, выдачам ордара на арэшту ў адносінах Лукашэнкі і асобах, якія датычныя да гэтых злачынстваў, а пазней, пасля затрымання, перадачы ўжо справы ў Міжнародны крымінальны суд. Калі мы пабачым з вамі адказнага за злачынствы як супраць украінцаў, так і супраць беларусаў, Лукашенко на лаве падсудных у горадзе Гага. На сённяшні дзень гэта, я магу сказаць, найбольш высокая па ўзроўню з прынятых усіх папярэдніх палітычных заяваў, якая фокусуецца на ролі Лукашэнкі, яго рэжыму ў здзяйсненні гэтых военных злачынстваў. Другая частка камунікацыі па здзяйсненню злачынстваў супраць украінскіх дзяцей была перададзена камандай НАУ ў Міжнародны крымінальны суд 7 лістапада. 2 тыдні таму назад мы перадалі адпаведныя дакументы аналагічнага аб'ёму і характару і зместу ў адрес Генеральнай прокуратуры Украіны. На сённяшні дзень мы паставілі пытанне і атрымалі папярэднюю пазітыўную згоду аб стварэнні рабочай групы ў рамках Еўрапейскага Саюза па пытаннях адказнасці рэжыму Лукашэнкі не толькі за злачынствы супраць украінскіх дзяцей, а таксама ў адносінах да беларусаў, злачынствы супраць чалавечнасці, за акт агрэсіі, за іншыя злачынствы, які здзейсніў і працягвае здзейсняць асабіста Лукашенко, яго памагаты. Мы адбываем вельмі актыўныя кансультацыі ў розных краінах. За мінулыя тыдні адбыліся сустрэчы ў МЗС Германії, учора і пазаўчора ў МЗС Францыі. Мы дамовіліся, што гэтыя вядучыя краіны Еўрапейскага Саюза і G7 будуць фокусаваць пытанне адказнасці Лукашенко. Такая згода у меня была дасягнута учора на ўзроўні палітдырэктара Міністэрства замежных спраў Францыі. Сёння у меня адбылася сустрэча ў Савеце Европы з пасламі, пастаяннымі прадстаўнікамі шэрагаў краін, у тым ліку такіх як Аўстрыя, Польша, Украіна, дзе мы абмяркоўвалі таксама пытанне адказнасці. У бліжэйшым часам у студзені адбудзецца паседжанне Савета міністраў Савета Европы, падчас якога, я спадзяюся, будзе апрацавана як далейшая стратэгія ўзаемадзеяння з дэмакратычнымі сіламі і з дэмакратычнай Беларусі Савета Европы, але таксама будзе паднятае пытанне і адказнасці Лукашэнкі. Гэта штодзённая праца. У Новаполацку працягваюцца затрыманні ў сувязі з выбухам на Байкала-Амурскай магістралі. Як паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна», затрымліваюць людзей, якія маглі быць знаёмыя з Сергеем Ярамеевым. Ён працаваў на нафтане, а нядаўна быў затрыманы паводле падазрэння ў арганізацыі выбуху на БАМе ў Расіі. Пад затрыманне найперш трапляюць тыя, хто, як і Сергей, меў дачыненне да агульнабеларускага страйку ў 2020 годзе. Паводле інфармацыі праваабаронцаў, пасля шматгадзіннай гутаркі пра сувязі з Ярамеевым людзей або адпускаюць, або складаюць пратаколы паводле артыкулу распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Больш навінаў у традыцыйным аглядзе рэгіёнаў. Палітвязня Мікалая Казлова, лідара зліквідаванай аб'яднанай грамадзянскай партыі, змясцілі ў памяшканні камернага тыпу на 2 месяцы. Пра гэта паведамілі паплечнікі Казлова з АГП. Яны спасылаюцца на сваю крыніцу папраўчай калоніі нумар 15 у Магілёве, дзе Мікалай адбывае пакаранне. Летась у лістападзе Казлова судзілі на 2,5 гады пазбаўлення волі. Ён абвінавачыўся ў дзеяннях, што груба парушаюць грамадскі парадак за адзін з маршаў 2020-га. Тэрмін ягонага зняволення сканчаецца ўлетку 2024-га. Пайшлі дажджы, пацёк дах. Частая праблема. А калі да гэтага дадаецца адсутнасць капітальнага рамонту, то ў выніку гэта выглядае. Жыхары дому нумар 69 на вуліцы Савецкай Гомлі сцвярджаюць, што капрамонту іх не было ажно 74 гады. Як вынік, на гарышчу ўтварылася дзірка. У некаторых кватэрах са столі цячэ вада. Мясцовыя жыхары ў роспачы. Ад патопу яны ратуюцца падстаўленымі рондалямі і тазікамі. Зварот у службу 115 выніку не далі. Там паабяцалі ўзяцца за праблему толькі ўвесну.
Вынаходніцтва на мазырскі лад. Калі не хочаш прыбіраць снег шуфлем і маеш спецыфічныя здольнасці, можна сваімі рукамі стварыць сабе памочніка. Жыхар Мазыра з падручных сродкаў сабраў невялічкі трактар, што дапамагае яму ў прыбіранні снегу, а яшчэ на ім можна перавозіць невялікія грузы. Паклапаціўся мазыранін і пра навакольнае асяроддзе. Мясцовая Тэсла працуе ад электрычнасці, а кіраваць агрэгатам вельмі лёгка з дапамогаю джойстика. Двое асобаў пацярпелі ў выніку дарожна-транспартнага здарэння на вуліцы Ванеева ў Менску. 52-гадовы кіроўца Рено не справіўся з кіраваннем, выехаў за межы праезнай часткі і ўрэзаўся ў слуп. У выніку ДТЗ мужчыну заблакавала ў салоне машыны. Спатрэбілася дапамога ратаўнікоў. Кіроўцы і пасажырку аўта скіравалі ў больніцу для абследавання. Яшчэ адна праблема, з якой часта сутыкаюцца ўзімку жыхары Беларусі – перашкоды для пешаходаў. У большасці выпадкаў гэта недагляд камунальных службаў. У Віцебску камунальнікі так пачысцілі сходы ад снегу, што цяпер ужо дакладна там не пройдзеш. У цемры можна нават і не зразумець, што прыступкі пакрытыя лёдам. У Фане палідарожныя службы, калі расчышчалі вуліцу чыгуначнага снегу, не толькі снег прыбралі, але і знеслі крыху асфальту. У Жлобіне своеасабліва залагодзілі праблему вывазу снегу. Яго з дарог папросту скідаюць у груды каля дамоў, што ўскладняе праход пешаходам і праезд аўтамабілям. Нацыянальны банк Беларусі хоча вярнуцца да таргетавання інфляцыі. Што гэта значыць? У установе заявілі, што эканоміка хутка аднаўляецца, дзелавая актыўнасць расце, таму вырашылі вярнуцца да пытання о пераходзе на таргетавання інфляцыі. Нашы калегі з інтэрнэт-старонкі belsat.eu разабраліся, ці ёсць падстава для аптымізму, ці своечасовае гэтае рашэнне, як яно можа паўплываць на ўзровень інфляцыі. Паводле вынікаў 2022 года, апублікаваных Сусветным банкам, найбольшы доўг Беларусь мае перад Расіяй і Кітаем. У базе дадзеных Сусветнага банку штогод публікуюцца звесткі пра дзяржаўны доўг розных краінаў, збіраныя ад іх урадаў. Так, доўгатэрміновыя абавязванні Беларусі склалі крыху больш за 19 мільярдаў долараў, што ніжэй у параўнанні з 2021 годам амаль на 3%. У гэтую суму ўваходзяць пазыкі, гарантаваныя ўрадам. Падрабязней чытайце на нашай старонцы belsat.eu. Адной з самых значных праяў салідарнасці беларусаў з палітвязнямі сёлета стаў марафон «Нам не ўсё адно», падчас якога было сабрана амаль 550 тысяч еўраў. Аб'яднаны пераходны кабінет рэгулярна справаздачыцца, колькі грошай і якой з арганізацыяў, што дапамагаюць палітзняволеным да іхным сем'ям, перавялі, якой колькасці людзей ужо аказалі падтрыманне. А як уласна выглядае дапамога і хто гэтыя людзі, якія яе аказваюць, нашыя калегі з старонкі belsat.eu паразмаўлялі з Евгеніяй Доўгай, чыя ініцыятыва «Палітвязанка» атрымала таксама сродкі з гэтага марафону. Мы дапамаглі 26 жанчынам, набывалі тое, што ім патрэбнае, што прасілі сваякі, прадукты, каўбасы, сыры, каву, шакалад. Некаторыя прасілі цыгарэты. Быў запад на гарсет для спіны. Там у жанчыны грыжа. Вельмі актуальны запад на добрую касметыку для скуры. Справа ў тым, што на швейнай фабрыцы у калоніі ляціць пыл ад тканінаў, і гэта раздражняе скуру. Некаторым сем'ям мы перадавалі грошы, але такіх было няшмат. Грошы пераважна баяцца браць, просяць дапамагчы рэчамі ці прадуктамі, распавяла Евгенія Доўгая з ініцыятывы «Палітвязанка». Як бачыце, спадарства Белсат гэта не толькі тэлебачанне, усе апошнія навіны Беларусі і свету вы знойдзеце і на нашым сайце belsat.eu і ў нашым тэлеграм-канале. Але пры праглядзе нашых рэсурсаў не забывайце пра ўласную бяспеку. Наша каманда працуе для вас і ва ўсіх буйных сацыяльных сетках. Вы можете дапамагчы нам распаўсюджваць праўдзівую інфармацыю. Для гэтага ставце падабайкі і пакідайце каментары пад нашымі трансляцыямі на YouTube. Чым болей падабаек, тым да большай колькасці людзей трапяць праўдзівыя навіны. Ды зноў-такі, перадусім дбайце пра сваю ўласную бяспеку. Добры прэзідэнт, бульбяны чалавек і кепскі млынар. Такія характарыстыкі Лукашэнкі атрымаў я на вуліцах Кішыневу. Давайте паслухаем, што жыхары і госці сталіцы Малдовы ведаюць пра дыктатара Беларусі. Лукашенко хороший президент для своей страны. Он там многое сделал. Я не вижу ничего плохого в
том, что он делает для своего народа. Отличная. Очень высокого качества президент для меня. Почему? Все для народа своего. Беларусь, она достаточно как бы закрыта, да, то есть, в принципе, и как-то так и образовалась, да, то есть, что меньше всего интересовался, да, этой страной, и ни разу там не был. Не могу сказать ничего, давно его я, как говорится, не вижу, не слышу, поэтому ничего не могу сказать на сегодняшний день. В свое время был, да, нехороший человек, а как сейчас, не знаю. Картофельный человек. Ну, а мы перерібуну десь при... Я не задаволены ягоным кіраваннем, бо яно аўтарытарнае, практычна таталітарнае. Калі казаць пра апошнія падзеі на міжнароднай арэне, мне не падабаюцца ягоныя ўчынкі. Завтра сдохнет Лукашенко, или его убьют, и не будет этой Беларуси, которая сейчас. Потому что мельник должен спать, а мельница должна крутиться. Адрозна ад жыхароў Малдовы у літоўцаў значна больш шансаў пабачыць, як жывуць беларусы. А ў арганізацыі ім такой магчымасці актыўны ўдзел бяруць і літоўскія турыстычныя фірмы і рэжым Лукашэнкі, сцвярджае Анатоль Лябедька. Был в парикмахерской, да, и общался с гражданками Литвы, и они мне взахлеб рассказывали, как они чудесно съездили в Беларусь. Какая замечательная, прекрасная Беларусь, какие там классные дороги, какая там дешевая водка. И когда я спросил, а как вы туда попали? Каждое воскресенье едут большое количество автобусов литовских туристических фирм, которых привозят не в мою семью. У меня сын сидит в тюрьме за донаты, вот о которой говорила Светлана. Их привозят не к тюрьмам белорусским, а их привозят по маршрутам авторитарных режимов. И да, они видят вот этот марафет, который был в Советском Союзе. И они возвращаются восторженные о Беларуси. Так может, там проблемы национальной безопасности? Гэта было выказванне беларускага палітыка Анатоля Лябедзькі пасля слуханняў у літоўскім сейме наконт легалізацыі беларусаў у Літве напярэдадні. Раней дэпутат Лаўрынас Касчунас выступіў з прапановаю зраўняць беларусаў у правах з расейцамі, а таксама не выдаваць нашым суайчыннікам відаў на жыхарства. Парламентары маюць дыаметральна розныя падыходы да гэтага пытання. Я выдвинул вопрос насчет литвинизма. Я сказал, что ни разу еще не слышал общего мнения демократической оппозиции. И это тоже знак. И говорить, что это только маргинальное меньшинство, это не приходится, потому что когда уже строятся памятники, воздвигаются, это памятники, книги, они ведь формируют коллективное сознание. Это одно поколение, другое поколение. Это непростые вещи. Я супраць гэтага параўнання, я думаю, ураўнання, я думаю, что это не пройдзе ў сваймі. Потому что вельмі розныя пазіцыі, і толькі такая прапанова ёсць, але партыі размаўляюць таксама з прадстаўнікамі Беларусі, з Светланай Ціхановскай, з яе офісам, з іншымі партыямі Беларусі. Это важна, каб вёўся дыялог, і тады рашэнні не будуць такімі жорсткімі, я думаю. Но Літва ніколі не мяняла такой сваёй палітыкі ў дачыненні да Беларусі, проста ідуць розныя новыя прапановы ад даволі радыкальнай часткі сойму, і пачынаецца нармалёвая палітычная дыскусія. Ну а пакуль у Літве дыскутуюць і ускладняць легалізацыю для беларусаў, у Польшчы чарговыя крокі насустрач нашым суайчыннікам. Цэнтр беларускай салідарнасці ў Варшаве атрымаў адказ польскага міністэрства ўнутраных справаў наконт выкарыстання польскага прыезнага дакумента. Давайте паслухаем больш падрабязней эту інфармацыю. З адказу з Польшчы вынікае, што польскі праездны дакумент для іншаземца ёсць эквівалентам пашпарта. Ён можа служыць не толькі для пераходу мяжы, але і для пацверджання асобы. Гэтая інфармацыя асабліва актуальна для тых беларусаў, хто з прычынаў бяспекі не можа прыехаць у Беларусь, каб падоўжыць там дзеянне свайго пашпарта або атрымаць новы дакумент. Цэнтр беларускай салідарнасці пералічвае, у якіх менавіта выпадках беларусы змогуць скарыстацца польскім праездным дакументам. У адміністрацыйных органах, у банках, пры мінанні мяжы, у іншых выпадках, калі неабходна засведчыць асобу. Польскі праездны дакумент для замежніка выдаюць тэрмінам на 1 год. Атрымаць яго можна бясплатна.
Ольга Добравольская, кіраўніца аддзелу правовой дапамогі Цэнтру беларускай салідарнасці ўжо ў нашай студыі. Ольга, вітаю. Добрый день. Калі мы кажам пра польскі праездны дакумент, мы цяпер кажам і ў тым ліку пра тое, што ён у некаторых выпадках можа замяніць беларускі пашпарт, аднак ці цалкам ён можа замяніць беларускі дакумент? На жаль, не. Беларускі пашпарт не можа замяніць аніводны дакумент, таму што беларускі пашпарт – гэта пашпарт беларускага грамадзянства, які пацверджае гэта грамадзянства, і таму праездны дакумент пацверджае асобу, якая яго прадстаўляе. Можна так сказаць. Праездны дакумент цяпер атрымоўваецца, што нават пры адкрыцці рахунку ў банку можна выкарыстаць як асабісты дакумент, альбо довад асабісты, як тут кажуць. Так? Я так разумею, што польскае міністэрства ўнутраных спраў проста пашырыла сферу ягонага прымянення. Не, было так, што закон, на жаль, закон об іншаземцах, на жаль, не прадугледжваў акрэсленне, што польскі праездны дакумент – гэта дакумент, які пацвярджае асобу. І мяне вельмі ўразіла гісторыя маёй калежанкі, адвакаткі з Познані, якую нават не ўпусцілі ў лятак па гэтым дакуменце. І таму я вырашыла звярнуцца ў міністэрства, каб змяніць заканадаўства і акрэсліць гэты дакумент, які пацвярджае асобу. Міністэрства адказала, што, на жаль, гэта немагчыма зараз зрабіць, і пройдуць некалькі месяцаў, нават, можа, год, калі яны змогуць змяніць заканадаўства, бо у Польшчы зараз такой перыяд пераходны перыяд. Таму мы вырашылі штосьці зрабіць, каб дапамагчы беларусам карыстацца гэтым дакументам. Раней, перад 2020 годам, такія дакументы выдавалі толькі у 100 такіх дакументаў у Польшы для ўсіх іншаземцаў. А зараз мы лічым, што гэта можа быць нават 20 тысячаў такіх дакументаў для грамадзян Беларусі, якія атрымалі дадатковую абарону і таксама маюць від на жыхарства на падставе гуманітарнай візы. Гуманітарныя візы, а яшчэ той, хто атрымоўвае тут, напрыклад, дадатковую нейкую абарону. Ці гэта так? Бо пры дадатковай ахове чалавек можа атрымаць нейкі від на жыхарства. Праездны дакумент толькі ў тым выпадку, калі беларускі пашпарт ужо скончыўся. Усё так. Пры дадатковай абароне чалавек атрымлівае від на жыхарства бестэрміновы, пакуль ён не зможа вярнуцца ў Беларусь, і яму выдаюць такую карту пабыту на 2 гады, а таксама, калі скончыцца беларускі пашпарт, ён можа звярнуцца да ваеводы, каб атрымаць польскі праездны дакумент. Ну, і я спадзяюся, што зараз яго выкарыстоўваць і карыстацца і у банках ці перасячэнні мяжы будзе лягчэй. Ну, дарэчы, вось, напрыклад, ёсць людзі, якія не трымалі дадатковую абарону ў Польшы, у іх скончыўся пашпарт. Ехаць на тэрыторыю Беларусі яны не рызыкуюць, бо, напрыклад, удзельнічалі ў пратэстах альбо астаўлялі нейкія каментары. Ці ў гэтым выпадку беларусы, якія не маюць такіх падставу для трымання дадатковай абароны, могуць таксама атрымаць гэты дакумент праездны? Не ўсе. Ёсць каталог падставаў, з якіх можна атрымаць польскі праездны дакумент. І зараз на сённяшні дзень гэта ўсе віды часавыя на жыхарства. Але ж калі гэта часовы від на жыхарства не на падставе гуманітарнай візы, а толькі, напрыклад, па працы ці па вучобе, то гэта магчыма зрабіць толькі да 31 снежня. На жаль, ёсць такія абмежаванні, але мы у групе працоўнай будзем разглядаць гэта ў наступным годзе. На жаль, не будзе прадоўжання адразу пасля 31 са студзеня, але мы размаўлялі пра гэта, і такія змены будуць толькі трошкі пазней. Вось вы узгадалі, Ольга, вось выпадкі, калі некаторых людзей не пускалі на самалёт. Я таксама шмат чытаю, напрыклад, у суполках беларусаў, у соцсетках падобныя выпадкі. Што вы паралі рабіць у гэтым выпадку людзям, якія апынуліся за межамі, не могуць вярнуцца назад у Польшу, бо там, напрыклад, у Іспаніі, умоўнай, у Партугаліі кажуць, да мы не ведаем, што гэта за дакумент такі.
Ну гэта вельмі цяжка насамрэч, таму што насамрэч нават у Польшчы не ведаюць, што гэта за дакумент такі, калі яго выдавалі, такіх дакументаў выдавалі толькі 100 раней, проста пра яго не ведаюць. І на жаль, такое будзе здарацца. І я раю звяртацца да цэнтра беларускай салідарнасці, мы будзем накіроўваць лісты, ці таксама звяртацца да польскіх амбасад, каб яны дапамагалі іншым краінам зразумець, што гэта за дакументы, і перасылалі такую інтэрпрэтацыю, якая ўжо ёсць. Як часта зараз беларусы ўласна звяртаюцца да цэнтра беларускай салідарнасці па дапамогу на атрыманне рознага кшталту дакументаў, у тым ліку праезнага гэтага дакументу? Мы атрымліваем каля ад 60 до 80 зваротаў у дзень. Гэта вельмі шмат для нас. У нас толькі 2 працаўніка інфалініі і 4 юрысты разам са мной. Я, на жаль, не заўсёды магу кансультаваць, бо трэба ж займацца адвакацыяй, лобінгам правоў беларусаў у міністэрстве, на іншых сустрэчах. Таму зараз мы будзем абмяркоўваць з сябрамі праўлення, як мы будзем пашыраць наш аддзел і як мы можам пашырыць працу Цэнтра беларускай салідарнасці, таму што гэта вельмі цяжкая праца, штодзённая. Ну, нават можна сабе падумаць аб тым, як правесці 8 ці 9 кансультацый у дзень. Нашыя працаўнікі інфалініі могуць праводзіць да 25 кансультацый у дзень. То бок не маюць нават часу таксама на перапынкі ці з'есці абед. Скажыце, вось гэтая колькасць заявак да Цэнтру беларускай салідарнасці, яна павялічылася пасля ўвядзення закону ў Беларусі аб немагчымасці абмяняць дакументы ў беларускіх дыппрадстаўніцтвах, ці такія заяўкі былі і раней у вас? Такія заяўкі былі і раней. Мы нават смяемся часам, што мы жывем ад крызісу да крызісу, бо 2020 год, пазней пачатак вайны ва ўкраіне, пазней змены заканадаўства ў Беларусі, і заўсёды беларусы звяртаюцца да нас. У нас за астатнія 6 месяцаў не было менш за 1200 кансультацый у месяц. Гэта вельмі шмат. Я працавала ў розных іншых арганізацый. Такой колькасці кансультацый ніколі не было. Дзякую вам за вашу працу і за гэтую размову. Спадарства, нагадаю, Ольга Дабравольская, кіраўніца аддзелу прававой дапамогі Цэнтру беларускай салідарнасці, была ў нашай студыі. Да іншых тэмаў прэзідэнт Венесуэлы Николяс Мадура і прэзідэнт Гаяны Ирфан Али дамовіліся не прымяняць сілу ў тэрытарыяльнай спрэчцы аб рэгіёне Эсекіба і ўстрымацца ад эскалацыі канфлікту. Палітыкі выступілі з адпаведнай заявай па выніках аднадзённага саміту, які прайшоў напярэдадні. Таксама Мадура і Алі дамовіліся стварыць камісію на ўзроўні міністраў замежных спраў для ўзаемадзеяння ў пытанні Эсекіба. І зноў сустрэцца ў бліжэйшыя 3 месяцы. Пра іншыя падзеі замежжа ў нашым аглядзе. Дзякуй. У Закарпатці дэпутат Карыцкоўскай сельскай рады ад партыі «Слуга народу» Сергей Бартын падарваў 3 гранаты падчас сесіі. У выніку выбуху 26 чалавек параненыя, 6 з іх, уключаючы падрыўніка, у цяжкім стане. Паводле папярэдняй інфармацыі, прычынаю такога жорсткага ўчынку дэпутата было тое, што яму не давалі выступіць. Нацыянальная паліцыя Украіны адкрыла крымінальную справу за незаконнае абарачэнне зброі. 2 старэйшыя камандзіры і 7 жаўнераў Цагалю загінулі ў выніку цяжкіх баёў у сектары Газа. Армія абароны Ізраілю абвесціла пра знішчэнне каманднага цэнтру батальёну Хамасу і чарговага тунэлю са зброяй ды тэхнікай. Знойдзеныя целы аднаго ізраільскага закладніка і 2 жаўнераў. У закладніках у Хамасу, паводле апошніх звестак, застаюцца больш за 130 чалавек. Транспартны калапс на украінска-польскай мяжы. 3 пункты пропуску застаюцца заблакаванымі. У чэргах стаяць 2600 цяжкавікоў, паведамляюць украінскія памежнікі. У лістападзе польскія перавознікі пачалі блакаваць памежны рух, дамагаючыся, каб Еўразвяз скасаваў ільготы для украінскіх перавознікаў. Прапускалі толькі вайсковую тэхніку і гуманітарныя грузы. Некалькі дзён таму ўдалося зняць блакаду на пункце пропуску Ягадын-Дарогуск.
У Королевском театре Испании усталявали лотерейные барабаны. Традиционная национальная колядная лотерея называется «Эль Гордо», что значит «Таустун». Призовой фонд больше за 2,5 миллиона евро. Надрукаваныя 185 мільёнаў білетаў коштам 20 евро. Цяпер латарэйныя барабаны і шары будуць пад штохвілінным наглядам до 22 снежня, калі адбудзецца разыгранка. А пакуль іспанцы стаяць у чарзе па білеты і шчыра вераць у калядныя цуды. Віртуальныя выправы ў найпрыгажэйшыя куткі Еўропы. Незвычайныя дні падарожжа ўладзяць валанцёры для пастаяльцаў дому догляду старых Маргарет на ўсходзе Вугоршчыны. Дзякуючы акулярам віртуальнай рэальнасці сталыя людзі са слабым здароўем ужо пабачылі Прагу, Рым і Венецыю, а цяпер змаглі адчуць калядны настрой, выправіўшыся ў віртуальную вандроўку на калядныя кірмашы ў Славенію і Швейцарыю. Я не магу падабраць для гэтага словаў. Мне 90 гадоў, і я магу сказаць сваім унукам: уявіце, дзе была вашая бабуля на паўдарозе да нябёсаў. Гэта быў такі досвед. Я дажыла да таго, каб убачыць гэты цуд, гэты тэхнічны цуд. Гэта было сапраўды выдатна. Ужо заўтра пройдзе калядны марафон салідарнасці з беларускімі палітвязнямі. У ягоных рамках майстэрня паштовак салідарнасці арганізуе падпісанне паштовак для палітычных зняволеных. Акцыя пройдзе ў гарадах Літвы, Польшы, Фінляндыі і Украіны. Арганізатары мерапрыемства хочуць даслаць цеплыню і крыху зімовых цудаў за краты. Навучыцца да акцыі можа любы ахвотны. Таксама можна падтрымаць дзейнасць майстэрні праз данат. На сёння ў Беларусі налічваюць больш за 1400 палітычных зняволеных. Вероніка Станкевич, ініцыятыва дапамогі для былых беларускіх палітвязняў вольная. Ужо ў нашай студыі. Вітаю вас, Вероніка, ў нашай студыі. Распавядзіце, калі ласка, пра гэты марафон. Вось як узнікла сама ідэя, чаму вырашылі стварыць? Я думаю, что это на самом деле такой очень привычный, наверное, уже для белорусов процесс, что мы все собираемся, и мы вообще постоянно пишем политзаключенным, постоянно говорим на эту тему. Майстерня постоянно говорит о том, как это важно, и другие инициативы также. Я думаю, что под Новый год это становится еще важнее поддерживать политзаключенных. Понятно, что есть вопрос там с цензурой, с письмами и прочее, но если эти там открытки, ваши письма не дойдут сейчас, то не дойдут и после Нового года, и это все равно будет очень важно для политзаключенных. Поэтому сейчас мы решили объединиться, в том числе с майстерней паштовок солидарности, и как бы сделать такое общее мероприятие, в рамках которого и освобожденные политзаключенные, которые уже вышли, которые уже пережили этот опыт, могут присоединиться и подписать письма, и нарисовать открытки для тех, кто еще находится в неволе, к сожалению. И это как раз такой хороший опыт, когда те, кто уже прошли через это, могут поделиться, как это важно. То есть через персональную историю. Вот одна из девушек, которая завтра будет у нас на мероприятии проводить мастер-класс, она как раз будет говорить о том, как было важно, когда ее поддерживали, пока она была в неволе, и насколько это вообще поддерживает и греет, когда ты находишься там. Той, хто не умее альбо пакуль што не вырашыўся, ці ён здольны штосьці намаляваць, можа прыйсці на ваш майстар-класс, правда? И гэтаму навучыцца нейкім чынам. Все верно. Завтра одна из вольных девушек, которая уже прошла через опыт заключения, Дарья, она как раз заканчивала художественную школу, у нее есть классный опыт рисования открыток там, и прочих картин и так далее. Она будет показывать, как нарисовать простую открытку, мы поможем, все расскажем, покажем. Нужно пройти небольшую регистрацию, но если человек придет без регистрации, это тоже не проблема.
проблема, потому что параллельно можно будет просто подписать уже готовые открытки для политзаключенных. То есть можно будет по мере своих возможностей поучаствовать вообще в мероприятии. А як гэтыя паштоўкі будуць дасылацца, я так і разумею, і пра звыклую пошту у беларускія турмы. Не так даўно ведаем, што арыштавалі тых, хто меў дачыненне да рэсурсу пісьмо Бел. Ці гэта нейкім чынам таксама ўплывае на дастаўку лістоў палітычным зняволеным? Бо вы пішаце такія лісты вельмі часта. Я могу сказать, что мы как инициатива не так часто пишем, больше на это специализируются инициативы, которые поддерживают освобожденных, просто политзаключенных, которые сейчас находятся в неволе. Я думаю, что, наверное, не стоит рассказывать про какую-то схему, как эти письма передаются в Беларуси в целом, как это происходит, чтобы как раз не подвергнуть никого опасности. Но эти письма высылаются в Беларуси, поэтому как бы в целом нет риска, что они отправлены будут в Польшу из-за того, что они идут из Польши, к примеру, или там Литвы или другой страны, они не дойдут до получателей. Все будет как бы максимально, насколько возможно, чтобы люди получили свои открытки. Вероніка, што варта напісаць, каб прайсці цэнзуру? Я думаю, что можно писать вообще поздравления с Новым годом, говорить о новостях этого года в общем контексте, не говорить о политических каких-то вопросах, меньше говорить о том, каких-то мировых политических событиях в том числе. Нужно говорить про какие-то локальные вещи, про счастье, про радость, про елки и прочее. На самом деле у тех политзаключенных, которые уже вышли, с которыми вот мы работаем, мы часто спрашиваем, как бы, насколько им привычно и окей получать письма из воли, когда мы говорим, что мы здесь радуемся и так далее. Большинство отвечает, что это наоборот очень радует, что люди продолжают жить свою жизнь, что вы там отмечаете праздники, ездите путешествовать и так далее. Поэтому можно не бояться, мне кажется, что это кого-то смутит, только если вы персонально не знаете, что человеку от этого сложно. А так писать, поздравлять, писать стихи, которые вы находите, просто поздравлять с Новым годом, это будет очень приятно и уверенно греть. У сярэднім колькі ідзе паштоўка альбо ліст, напрыклад, з краінаў Еўрапейскага звязу да месцаў зняволення наших вязней? Все очень зависит от того, как отправлять. К примеру, когда я еще находилась, когда из Польши отправляла сама открытки, они доходят периодически, то есть если из ЕС даже отправлять, если идти на польскую почту и отправить, допустим, в Беларусь, это будет, конечно, долго, это будет около 2 недель, да, может быть и дольше. Плюс мы не знаем, сколько письмо может лежать у цензора, то есть оно может и месяц пролежать, а потом дойти до политзаключенного. Поэтому тут на самом деле очень сложно сказать, но если мы говорим там про Беларусь, то по Беларуси письмо доходит там 3-2 дня, но потом уже непонятно, какой срок оно проведет еще там в месте заключения, пока передадут или не передадут заключенному. Тому варта пісаць, варта дасылаць крышачку цеплыні вось з нашага боку тым, хто знаходзіцца па той бок. Дзякую вам вялікі за тое, што знайшлі час, прыйшлі да нас у И вам студыю. спасибо большое. Гаспадарства Вероніка Станкевич, ініцыятыва дапамогі для былых беларускіх палітвязняў. Вольная была ў нашай студыі, размаўлялі пра марафон паштовак, марафон салідарнасці з беларускімі палітычнымі зняволенымі, які адбудзецца заўтра, у суботу. У Любліне праходзіць тым часам фестываль «Блізкі ўсход». Кожны дзень гэтага тыдня насычаны спектаклямі, імпрэзамі, канцэртамі, выставамі, дыскусіямі і творчымі адкрыццямі. У іх бяруць удзел незалежныя артысты з Беларусі і Украіны, а таксама культурніцкія дзеячы з Польшы. Другі фестываль «Блізкі ўсход» у Любліне працягнецца яшчэ 2 дні, так што падводзіць вынікі пакуль рана, але яго ўдзельнікі падзяліліся з намі ўражаннямі ад гэтай падзеі. Давайте паслухаем. Зараз мы знаходзімся з маімі калегамі ў Любліне на фестывалі «Блізкі ўсход». І таксама мы ўдзельнічаем у лабараторыі тэатральнай, якая носіць такі эксперыментальны характар. Miał premierę wczoraj koncert piosenek Kaczmarskiego. Так само учора адбылася прэм'ера канцэрту з песнямі Яцека Качмарскага па-польску, а з рэжысёрам Александром Гарцуевым зрабілі 2 тэксты Альгерда Бахарэвіча. Спектакль «Гусі, людзі, лебедзі паводле сабак Еўропы» і спектакль «Плошча перамогі». Вельмі цікавы досвед, вельмі такі хуткі тэмпарытм. Робім тут мазгавыя штурмы. І ўвогуле цікавы досвед, мне вельмі падабаецца такі фармат. Гэта вельмі важная падзея,
Па-першае, таму што гэта менавіта беларускі фестываль. Фестываль прысвечаны беларускаму тэатру, беларускай драматургіі. Гэты фестываль, менавіта гэтая лабараторыя будзе вельмі карысная для ўсіх нас, для творцаў. Таму што мы знаходзім новыя знаёмствы, мы знаходзім старыя знаёмствы, мы працуем і натхняемся адзін адным. Белсат гэта не толькі тэлебачанне, навіны Беларусі і свету вы знойдзеце і на нашым сайце belsat.eu і ў нашым тэлеграм-канале, але пры праглядзе нашых рэсурсаў не забывайцеся пра ўласную бяспеку. Наша каманда працуе для вас і ва ўсіх буйных сацыяльных сетках. Вы можете дапамагчы нам распаўсюджваць праўдзівую інфармацыю. Для гэтага стаўце падабайкі, пакідайце каментары пад нашымі трансляцыямі на YouTube. Чым болей падабаек, тым да большай колькасці людзей трапяць праўдзівыя навіны, ды зноў-такі перадусім дбайце пра сваю бяспеку. Ну а напрыканцы дня прыгадаем коротка асноўныя падзеі пятніцы. Гомельскі абласны суд пакінуў без зменаў вырак палітзняволенай Паліне Шарэндзе Панасюк і адхіліў ейную скаргу. Паліну, грамадскую актывістку і маці двух непаўнагадовых дзяцей асудзілі на 4 гады паводле шэрагу артыкулаў крымінальнага кодэксу і за непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Ну а Полацку працягваюцца затрыманні ў сувязі з выбухам на Байкала-Амурскай магістралі. У праваабарончым цэнтры «Вясна» патлумачылі, што хапаюць людзей, якія маглі быць знаёмыя з Сергеем Ерамеевым. Ён працаваў на нафтане, а нядаўна быў затрыманы паводле падазрэння ў арганізацыі выбуху на БАМе ў Расіі. Еўрапейскія лідары пастанавілі пачаць перамовы пра ўваход Украіны і Малдовы ў еўразвяз, а таксама пра наданне Грузіі кандыдацкага статусу. Пра гэта паведаміў кіраўнік Еўрапейскай рады Шарль Мішэль. Прэм'ер-міністр Угоршчыны Віктар Орбан заявіў, што пастанова няслушная і Будапешт не хоча ў гэтым браць удзелу. Міністр замежных спраў Расіі Сергей Лаўроў на сустрэчы з беларускім калегам Сергеем Алейнікам анансаваў новы 3-гадовы план інтэграцыі Расіі і Беларусі на лета. Яго хочуць вынесці на разгляд вышэйшага савету так званай саюзнай дзяржавы на пачатку наступнага года. Ну што ж, нягледзячы на вайну, Кіеў рыхтуецца да святаў, ялінку паставілі на Сафійскай плошчы. Масавых імпрэзаў гарадская адміністрацыя не рыхтуе, але пацешыць людзей прыгожымі забавамі можна ўжо цяпер. Абавязковая ўмова выканання ўсіх магчымых захадаў бяспекі. Жыхароў і гасцей украінскай сталіцы заклікалі не выкарыстоўваць петардаў і фейерверкаў. На гэтым спадарства ставім кропку. З вамі ў студыі быў Віталь Бабін. Прыемнай пятніцы, добрых выходных. Да наступнай сустрэчы у нашай студыі.